сияние променем ночь. Я не помру, я буду жить, Бог показал свою мощь. Крышка мою Пана, как пусть разгоняет. Сальма продал коровля Бог, Богом своего всех. Подзему отдай моя, завешую я ласку, все не дашь Богу воскрес, и ночь прямее ясно, делать Пану хочу, и благословлять Его имя. Иисус мой подвигун, пришел на меня створить. Он воскрес, Иисус живет, сияние променем ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою мощь. Христа браною Пана, как пусти разгоняет. Стально продал кором Его, Богом славяймо все. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Христос воскрес. Сапраўды воскрес. Дорогие браты и сестры, сегодня весь свет христианский менавіта гэтымі словамі абвяшчае вялікую радасць, великое вызнание веры в то, что Христос, наш Збавитель, воскрес з мертвых. Это значит, что Он живе назаўсёды, живе для нас и для нас, как быть Богом с нами, как прыцяшаць у наших смутках, как так само делить наши радости, как быть крыніцай милосердности для нас и крыніцай надзей. Приходим в этот святочный день у костел на святую Евхаристию. Перш за ўсё, каб дзякаваць Богу за дар нового жыцця. Гэтае новае жыцця кожны з нас атрымлівае праз святыя сакраманты, пачынаючы ад сакраманту хросту, потым праз святую споведь і Евхарыстыю. Дякуем за ласки и доброты, якімі Бог напаўняе наши сердца. И сегодня молимся так само за Павла Юзефа, который принял сакрамент хросту, за его семью хростных, и просим, как гэтае зерне веры, которое сегодня Бог посеял у его сердца, узрастала ў гадах, у ласцы и приносила добрые плоды христианского жыцця. Як заўсёды ў першую нядзелю месяца молимся у інтэнцыях жывога ружанца, за ўсіх чальцоў, суполак ружанцовых нашай парафіі, ва ўсіх тых інтэнцыях, якія складаеце Пану Богу. Нехай добрый Бог праз руки Марыі пачуе вашыя просьбы и адкажа сваёй ласкай. Каб мы могли годна прыняць удзел у гэтай святой Евхарыстыі, хочам прыгатаваць нашыя сэрцы і шчыра перапрасіць за нашыя слабасці і грахі. Сповядаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся, Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся, Христе, змилуйся над нами.
Пане, змилуйся над нами. Gloria In excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей, а не Божа благодару небесный, Боже мой, чем всемогутный, а не Сыне одинородный, Иису Христе, Иису Христе. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи свету, прими моление наше, які сядешь праворучайся, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Боже, Ты у сегодняшний день праз Твоего одинородного Сына перемог смерть и отчинил нам брамы у вечность. Учини, просим, как святкуючи урочистость мертвых повстання Пана, мы были обновлены Святым Духом и воскресли до нового життя у святле вечным. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Деев апостолов. У те дни Петр, открывший устны свои, сказал: «Вы ведаете, что отбывалося по усей Юдеи, починаете от Галилеи,
після хросту, обвещеного Яном, як Бог намастив Духом Святим і мовцей Єзуса з Назарету, який ходив, робячи добро і оздоровляючи усіх, опантаних дьяволом, бо з їм був Бог. І ми, свідки усього, що Він зробив у країні Юдейській і в Єрусалимі. Його забили, повесивши його на древі. Бог воскресив його на третій день і дозволив йому об'явитися не всьому народу, але нам, свідкам, вибраним сперва Богом, які єлі пили з ним після воскресіння його з мертвих. Наказав так само обвещать народу і свідчить, що він призначений Богом суддя живих і померлих. Про його всі пророки свідчать, що кожний, хто вірить у його, отримає дарування грехов праз ім'я Ягоне. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пусть день, який Пан учинив, будем радоваться в ній. Пусть день, який Пан учинив, будем радоваться в ній. Хвалите Пана, бо Он добрий, бо навеки милосердный. Сердость Ягоная, нехай скаже Израиль, навеки милосердность Ягоная. Вось день, який Пан учинив, будем радоваться в нім. Правиця Пана узнялася висока, правиця Пана проявила силу. Не помру, але жить буду, я вещать справи Пана. Вось день, який Пан учинив, будем радоваться в нім. Камінь откинутий блудовниками став головою в угла. Пан учинив гэта, і дивная в очах наших. Вось день, який Пан учинив, будем радоваться в нім. Читання послання святого апостола Павла до Колоссянам. Брати, коли ж ви воскресли з Христом, шукайте того, що у вишинях, де Христос сядзіць праворуч Бога. Про то, что в вышинях, думайте, а не про земное, бо вы померли, и житё ваше сховано с Христом у Богу. Коли ж з'явится Христос, житё ваше, тогда и вы з'явитесь разом с Ним у хвале. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. У радостное свято, пасхальная хвяры, верные приносят прославление дары. Откупил овечек Христос наш безвинный, поєднав зайцом нас, змив грехи провины. У бої великим смерть життя зустріла, хоть помер усё ж ён, володарить смело. Откажи, Мария, что
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пасха нашая Христос охвярованы за нас, да мы будем святковать у Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. Тады пабегла і прыйшла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі Пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго». Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам. Другі вучань пабег наперадзе, хутчэй за Пятра, і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў услед за ім і Сымон Пётр і увайшоў у магілу. І ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і другі вучань, што прыбег першы да магілы, і убачыў і паверыў. Бо яны яшчэ не ведалі пісання, што трэба было яму уваскрэснуць з мёртвых. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сядайте, коли ласка. Пастырскае слово митрополита Мінска-Магілёўскага арцыбіскупа Юзафа Станеўскага на урачыстасць з мёртвых паўстання Пана. Умилованные верники, дорогие браты и сестры, люди доброй воли. Вітаю вас, умилованные браты и сестры, в гэты самы урачысты дзень літургічнага года. Вось настаў яшчэ адзін вялікдзень у нашым жыцці. Тыдзень таму мы святкавалі вербную нядзелю. Гэта быў трыумфальны ўваход Езуса Хрыста ў Єрусалем, падрыхтаваны людзьмі. А сёння, пасля вялікага тыдня, мы святкуем нядзелю ўваскрасення Пана. Гэта таксама дзень трыумфу Хрыста, але зусім іншы, бо яго падрыхтаваў Бог. Гэта дзень перамогі над грахом і смерцю. Гэта трыумф больш незаўважны, чым любая іншая падзея. Мае дарагія, кожны год у Велікодную нядзелю мы чуем сведчанне апостала Пятра,
якое апісвае ў дзеях апосталаў. Гэтае казанне святога Пятра мае асаблівае значэнне ў развіцці апостальскай місіі у першыя гады хрысціянства. Яно было прамоўлена ў доме Карнелія, сотніка, які быў рэлігійным чалавекам, але не ведаў Езуса Хрыста. Яму з'явіўся анёл Божы і загадаў прывесці Пятра ў Цэзарэю. Да таго часу апостал Пётр прапаведаваў вестку пра ўваскрасення толькі ў габрэйскіх супольнасцях. Казанне, прамоўленае ў доме Карнелія, азначала перасячэнне важнай мяжы ў жыцці касцёла. Яно адкрыла шлях для абвяшчэння Евангелля усім народам свету. Сёння касцёл успамінае гэтае сведчанне святога Пятра, каб паказаць нам моц уваскрасення. Езус, выходзячы з магілы, пераадольвае ўсе межы. Езус Христос вызваляе нас ад страху і смерці, і тым самым вызваляе нас ад усялякіх чалавечых страхаў, ад страху перад хваробай, няшчасцем, перажываннем розных цярпенняў і несправядлівасці. Гэта таксама дазваляе нам пераадольваць межы ў нашым рэлігійным жыцці. Можа, кагосьці з нас пераследуе нейкі грэх, цяжкі ці лёгкі, ад якога мы даўно марым вызваліцца. Уваскрослы Пан дае нам сілу і надзею на перамогу, вызваляе нас ад усялякага зняволення, бо Ён наш валадар і збаўца. Кажучы спакой вам, з мёртвых паўсталы Христос усяляе ў спалоханыя душы апосталаў вялікую адвагу, надзвычайную адвагу. Тую ж адвагу, якую Ён у першы раз даў ім падчас буры на возеры. Ён сказаў ім тады: «Я з вамі, не бойцеся». Іншымі словы, я ёсць Бог. Мая адвага – гэта вашая адвага. Не бойцеся, будьце моцнымі маёй адвагай. Браты і сёстры, евангелісты Ян і Лука, апісваючы з'яўленне ўваскрослага Пана апосталам, падкрэсліваюць, што на пачатку сустрэчы Езус паказаў ім прабітыя рукі і бок. «Паглядзіце на мае рукі, на мае ногі і на мой бок», кажа ён напалоханым і устрывожаным апосталам. Сапраўды, чаму ўваскрослы Езус з'яўляецца з ранамі на целе? Чаму ён іх паказвае? Можа, каб падкрэсліць рэалістычнасць сваіх цярпенняў, ад якіх засталіся гэтыя раны? Святы Антоній Падуанскі звязвае гэты тэкст з прарокам Ісаіем у Старым Запавеце, который паказвае нам, што Пан Бог кажа так: «Сказаў Сіён, пакінуў мяне Пан Бог, Бог пра мяне забыўся. Ці можа жанчына забыць сваё немаўля? Нават калі яна забудзе, я не забуду цябе. Я накрэсліў цябе на маіх далонях». Гэтая цытата з кнігі прарока Ісаіі выказвае абсалютную вернасць Бога адносна чалавека, якая пераўзыходзіць чалавечую любоў. Нават калі зямная любоў маці падвядзе, Божая любоў нязменная, а чалавек накрэслены на далонях Божых. Гэта сімвалізуе вечную памяць і клопат Бога пра кожнага з нас. Вельмі сімвалічна пра гэта разважаў узгаданы ўжо вышэй Антоній Падуанскі. Каб нешта запісаць, казаў ён, трэба папера, чарніла і пяро. Бог, каб не забыць пра чалавека, запісвае імя кожнага з нас на далонях Хрыста. У якасці чарніла ён выкарыстоўвае кроў Езуса. У якасці пяра Бог прымяняе цвікі. Тэкст гэты можна перакласці таксама выказваннем самога Бога. «Вось я выгравіраваў цябе на далонях маіх». Таму Езус паказвае нам свае далоні, каб паказаць сваю нязменную міласэрнасць. Гэта пасланне не толькі для другога прыйсця Езуса Хрыста, але для цяперашняга моманту. Калі нам здаецца, што Бог пакінуў нас, што Ён абыякавы да нас, што Ён пакінуў нас адных сярод самых балючых перажыванняў 21 стагоддзя, калі мы адчуваем сябе здабычаю зла і з безабароннымі перад злом гэтага свету. Але Бог у гэты час не можа забыцца пра нас, бо менавіта ў гэты час Бог паклікаў нас. Ён нібыта выгравіраваў кожнага з нас на сваіх далонях, таму імя кожнага з нас гарыць на яго руках
і гучыць у ягоных вуснах. Святы Аўгустын гаварыў: «Уваскрасенне Пана – гэта нашая надзея». Гэтым сцвярджэннем вялікі біскуп растлумачыў усім, што Езус уваскрос, каб мы не паддаліся роспачы, думаючы, што са смерцю жыццё канчаткова заканчваецца. Христос уваскрос, каб даць нам надзею. Уваскрасенне Хрыста, які перамог смерць, становіцца для нас заклікам. Варта ахвяраваць усё дзеля настаўніка з Назарэта, бо ён з'яўляецца крыніцай, сэнсам і завяршэннем кожнага людскога жыцця. Мае дарагія, вернасць Бога – гэта найлепшая страхоўка нашага жыцця. Што б ні здарылася ў нашым жыцці, Бог заўсёды верны нам, незалежна ад нашых пачуццяў. Больш за тое, калі нам цяжка, ён побач. Яго не расчароўвае нашая слабасць. Калі мы падаем, ён першы падымае нас, бярэ на рукі, памагае нам устаць. Ён наш Айцец, для якога мы важныя, унікальныя, настолькі каштоўныя, што ён палічыў нас вартымі яго смерці за нас на крыжы. Бог нязменны. Таму нам заўсёды гарантавана яго ласка. Ён засведчыў перад чалавецтвам бязмежную любоў і міласэрнасць да кожнага грэшнага чалавека, гарантуючы ўсім нам збаўленне і вечнае жыццё праз Езуса Хрыста. Браты і сёстры, сёння мы вітаемся словамі «Христос уваскрос» і ад кожнага хочам пачуць адказ «Сапраўды уваскрос». Бо такім чынам мы сведчым, што мы хрысціяне. Гэта значыць, што мы належым да Хрыста, да Яго праўды і да Яго валадарства. Христос уваскрос, Христос жыве. Ён жыве і хоча, каб ты жыў жыццём Божым. Будзем жа і мы сапраўднымі сведкамі нашай веры ва ўваскрослага Пана. Няхай Еўхарыстыя, пасхальная гасціна, якая услаўляе моц збаўчай любові Хрыста, умацуе нашу веру у Яго прысутнасць сярод нас. Ідучы па жыцці, давайце па прыкладзе апосталаў казаць сваім бліжнім, што Христос палюбіў іх аж да ахвяры свайго жыцця, што ён памёр за іх, а на трэці дзень уваскрос і цяпер жывы. Давайце таксама з любоўю па прыкладзе Марыі Магдалены з досведу з мёртвых паўстання пойдзем насустрач нашым братам і сёстрам, каб яны паверылі ў Хрыста, у Яго ўваскрасенне. Няхай любоў растлумачыць ім усё, каб яны, так як і мы, пазналі і паверылі ў любоў. Віншуючы з радасным святам надзеі, давяраю усіх вас маці ўваскрослага Пана Багародицы Марыі і ўсіх вас благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Падпісаўся арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Паўлік ужо прасіўся, каб яго пахрысцілі, бо зашмат тут гаворыце, нічога канкрэтнага не робіце. Дарагія бацькі, скажыце, калі ласка, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Павел Юзеф. Чаго вы просіце ў касцёла для Паўла Юзефа? Дарагія бацькі, просячы хрусту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прынимаеце на сябе абавязак выхоўваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, вашае дзіцё любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христос. А вы, дарагія хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Так. Дарагі Павел Юзеф, хрысціянская супольнасць прынимае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць твае бацькі і хросныя. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прымае ласку хрусту. Для яго бацькоў хросных
і для ўсіх нас Христом. Молимся да Пана, каб гэтае дзіця праз хрост стала усыноўленым дзіцём Божым. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся да Пана, каб як парастак прывіты да сапраўднай вінаграднай лазы, праз сваю веру яно стала дасканалым вучнем Езуса Христа. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся да Пана, каб выконваючы запаведзі Христа, яно заўсёды трывала ў яго любові і адважна абвяшчала Евангелие. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся да Пана, каб апраўданая ласкай Христа Збаўцы яно атрымала ў спадчыну вечнае жыццё. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся да Пана, каб бацькі хросныя навучылі гэтае дзіця спазнаваць Бога, любіць Яго і бліжніх. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся да Пана, каб усе людзі былі адроджаныя праз сакрамент хросту. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Святая Марыя, Маці Божая, Молися за нас. святы Яне Хрыстителю, Молися за нас. святы Юзефе, Молися за нас. святыя Пётра і Паўле, Молитеся за нас. усе святыя Божыя. Молитеся за нас. Пане Божа Всемагутны, Ты спаслаў свайго адзінароднага Сына, каб чалавека зняволенага грахом адарыць свабодаю Тваіх дзяцей. Ты ведаеш, што гэтае дзіця сустрэнецца са спакусамі гэтага свету і павінна будзе змагацца з подступамі злога духа. Пакорна просім Цябе, моцаю мукі ў васкрасення Твайго Сына, ачысці яго ад плямы першароднага граху і, умацаваўшы ласкаю Хрыста, няспынна ахоўвай яго на гэтым жыццёвым шляху. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амин. Номер 32. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Усімагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і з Духа Святога. Вчора падчас вігіліі пасхальнай была пасвенчана вада, которую сёння будем хрысціць гэтае новае дзіця. Праз таемніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Твайму слузе Паўлу Юзафу, якога ў веры касцёла Ты паклікаў да хросту, каб ён меў жыццё вечнае праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Дорогие бацькі хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і з Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіруючыся вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Пытаюся кожнага з вас. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаюся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаюся. Ці верыце ў Бога Айца Усімагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Веру. Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага нашага Пана, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў вас скрозь з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Веру. Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амин. Ці хочаце, каб Павел Юзаф прыняў хрост у веры касцёла, якую мы разам з вамі толькі што вызналі? Хочем.
Павел Юзеф, я тебе хрещу у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была спрат веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Супер, браво, маємо нового християнина, браво, браво для його. Є. И теперь еще 3 обряды, которые тумачат, поздравляются. Первый – это намощение. Усімагутний Бог, Отец Пана нашего Иисуса Христа, який вызволил тебя от греху и отрадил з воды Духа Святого, сам намащивая тебе хризмом збавления. Как ты долученный до его народа пробывал у Христе, святару, пророку и владару на життя вечное. Павел Юзеф, ты стал новым створением и опранулся у Христа. Нехай гэтае белое оденье будет для тебе знаком годности дитяти Божьего. С допомогою слова и прикладу близких, неси ее незабрудженным у життя вечное. И хрустно радом душа, за щеночку от Пасхала. Примите святло Христа. Вам, дорогие батьки и хрустные, доверяется подтрымливать гэтае святло, как ваше дитя, осветленное Христом, заўсёды поводило себе к дитю святла, и, трываючи у веры, могло выйти на сустрач приходячему Пану, разом с усими святыми в небе. Вы все, хрещенные у Христе, у Христа пранулися. Аллилуйя, аллилуйя. Сядайте, коли ласка. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, наполненный великодной радостью, мы складаем Тебе ахвяру, праз якую Твой костел одраджается до нового життя и отрымливая дивосный посила, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с духом
духом Твоим. У гору серцы Узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, і асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста. А хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Осанна, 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 на вершинях. Осанна, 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 на вершинях. Благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна, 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 на вершинях. Осанна, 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 на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста, праз якога пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце,
і чакаючи яго другого прыйсця, з падзякаю складаем табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто у ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе вяки вечные. Аминь. Гэтае новапахрышчанае дзіця будзе называць Пана Бога сваім айцом, таму ад яго імя молімся, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы, згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу,
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Chrystus był achwierowany jak nasza Pascha. Alleluja. Тому будем святкаваць з праснакамі шчырасці і праўды. Alleluja. Огорни своим молчанием, скрывяние смелой кости, забери мою темру. Темной тишейший, огорни своим молчанием, скрывяние смелой кости, забери мою темру, огорни мяне, як ты стаўся хлеба, огорни мяне, як ты стаўся хлеба, поблагослови, хлеб подели, поміж тими, хто праведний, поблагослови, хлеб подели, поміж тими, хто праведний. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрывяние милой Господи, забери мою темру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрывяние белой Господи, забери мою темру. Окришенки тыя, якія застануцца, окришенки тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне.
огорни своим молчанием. Скривление белой густы, забери мою темру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием. Скрый меня белой густы, забери мою темру. Огорни меня, как як ты стался хлебом. Огорни меня, как як ты стался хлебом. А благослови хлеб подели, помеж теми, кто прагнет. А благослови хлеб подели, помеж теми, кто прагнет. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием. Скрый меня белой густы, забери мою темру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием. Скрый меня белой густы, забери мою темру. Молимся. Боже, аховай заўсёды касцёл Твой сваёю айцоўскай апекай, каб адноўленыя пасхальнымі сакраментамі ён дасягнуў хвалы з мёртвых паўстання праз Хрыста Пана нашага. Amen. Послухайте объявление нас. Дорогие парафіяне, шановні гості нашої парафії, вельми щиро дякуємо за сьогоднішню супольну молитву, за це супольне святкування при алтарі Пана. Дякуємо за складене ахвяровання, так само усім за оказану допомогу, служення, особливо тим, хто допомагав під час Святого Триду Пасхального. Дякуємо сестрам за приготування пригожих декорацій, літургічної служби алтара, за служення при алтарі Пана,
хору нашаму, таксама сёння хору Аніма Уна за прыгожы спеў. Дзякуем волонтерам нашей Янбай, соцсеток, которые транслировали все эти подеи на весь свет. Дзякую сардэчна жанчынам, якія дапамагалі прыбіраць капліцу, усім, хто прычыніўся да прыгатавання этой нашай прыгожай урачыстасці. Яшчэ раз дзякую нашим парафіянам, которые на мінулым тыдні прыгатавалі велікодны кірмаш, прыгожыя вербы, шмат розных карысных рэчаў, таксама смачныя вырабы. Усе ахвяры, якія мы складалі, будуць прызначаныя на патрэбы будовы касцёла. На гэтым тыдні парадак набажэнстваў звычайны. Заўтра, другі дзень святаў, не будзе імшы святой о 7 на раніцы, але будзе імша святая о 12 і вечарам о 19 гадзіне. Кожны дзень молімся навеннай да Божай міласэрнасці, памятаем, што гэта прыгатаванне да ўрачыстасці Божай міласэрнасці, якая будзе ў наступную нядзелю. Таксама як у нашай капліцы кожны аўторак адбываецца набажэнства праз заступніцтва святога Антонія Падуанскага. І таксама кожную сераду мы молімся да святога Юзафа, дзякуючы за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. Гэта ўсе аб'явы, дарагія браты і сёстры, прыміце шчырыя зычэнні на гэтыя пасхальныя святы. Евангелие сёння вядзе нас да пустога гробу. І сапраўды, амаль што ў кожным касцёле маем дэкарацыю пустога гробу. Хочам і мы падысці, можа фізычна да гэтай дэкарацыі, альбо вельмі так духоўна, каб так як святы Ян, святы Пётр увайсці ў гэтую прастору. Увайсці не для таго, каб спужацца, але для таго, каб напоўніцца верай, надзеяй і сапраўднай любоўю да Пана Бога. Каб чарговы раз перажыць гэты цуд уваскрасення ў сваім сэрцы, што Бог жыве ува мне і для мяне. Толькі трэба зрабіць яму месца. Трэба адкрыць сэрца, которое часамі наше, як такі гроб з закрытым гэтым камянём. Адкрыць праз давер, адкрыць праз прыняцце святых сакраментаў, праз малітву, праз узаемную любоў. І гэты цуд з перамянення, гэты цуд уваскрасення, ён здзейсніцца у кожным нашым сэрцы. Жадаю сапраўды здароўя, Божага благаслаўлення, апекі Маці Божай. Занесіце шчырыя віншаванні ўсім тым, хто сёння не мог быць разам з намі з прычыны хваробы, працы, службы. Але таксама віншаванні перадайце шчырыя прывітанні тым, хто, можа, сёння не захацеў прыйсці ў касцёл, хто яшчэ жыве так, як бы Бога не было. Няхай нашая шчырая малітва, сведчанне дапаможа ім прыняць Божую ласку і Божую любоў. Віншую бацькоў, хросных з нагоды гэтай прыгожай падзеі і жадаю, так як мы маліліся, каб гэты пачатак, ён сапраўды даваў духоўны ўзрост у вашым дзіцяці, каб яно ўзрастала ў гадах, у ласцы, у здароўі, у Божым благаслаўленні, радавала вас і таксама жыло на хвалу Пана Бога. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами і з Духом Твоїм. Пахіліце галовы на благаслаўленне. Бог, які праз з мёртвых паўстанне свайго адзінароднага Сына, спаслаў вам дары адкуплення і усынаўлення. Няхай благаславіць вас і напоўніць вас духоўнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Адкупіцель Jesús Христос, які заўжды адарваў вас сапраўднай свабодай, няхай дасць вам удзел у сваёй вечнай спадчыне, дзе ён жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амен. Праз хрост вы з мёртвых паўсталі з Хрыстом у веры. Няхай праведнае жыццё вас паяднае з ім у нябеснай айчыне, дзе ён жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амен. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сідзе на вас і застанецца назаўсёды. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Аллелуя, аллелуя. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя. Святы Арханёле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супраць спакусаў і пастак злога духа. Покорно просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў,
якія на згубу душ снують по світі. Аминь. Najświętейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганное серце Марії, будь нашим порятунком, святий Архангеле Михайле, молися за нас.